Беларусі субота, 21 гадзіна. Самае важнае за дзень падсумуем у аб'ектыве. З вами Юлія Лабанова. Вітаю спадарства. Год с коронавирусом у Беларуси. Это тяжелейшее поражение и не только легких, и не только мозга. Это в целом организм в разных областях страдает, и это страдание оборачивается фактически инвалидностью, но которую можно преодолеть довольно масштабными и широкими усилиями медицины. Ці хутка пераможам эпідэмію. 6 гадоў без Барыса Немцова. Памятныя акцыі ў России, ды не толькі. То, за что Борис боролся, это свобода российских граждан, это их благополучие, достойная жизнь, скоро станет реальностью. Уверен в этом. Локальный протест трывае. Свободу политзаключенным! Год таму коронавірус зачапіў і Беларусь. Можна было б адразу змагацца з эпідэміяй напоўніцу, але ўлады пастанавілі не спяшацца з каранціннымі захадамі, супакойваць афіцыйную статыстыкай, а самую хваробу называць псіхозам. Перапоўненыя шпіталі ды тысячы смерцяў, аднак не засталіся незаўважанымі. Пра вынікі года эпідэміі ў Беларусі Діяна Радкевіч. Тое, што эпідэмія прыйшла ў Беларусь, выявілася 27 лютага год таму, калі зафіксавалі першы выпадак каранавіруса ў іранскага студэнта. Пазней асяродак інфекцыі ўзнік у Віцебску. Пра першую смерць незалежныя медыі паведамілі 20 сакавіка. Але афіцыйна першую ахвяру прызналі праз 10 дзён, калі памёр актор Віцебскага коласаўскага тэатру Віктор Дашкевіч. Улады абралі тактыку – замоўчваць праблему. Здесь нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают? И я тоже не вижу. Не бачыць маштабаў каранавірусу афіцыйная статыстыка. Пра гэта кажуць некалькі так званых статыстычных анамаліяў. Галоўнае – няправільны стасунак між колькасцю выпадкаў інфікавання каранавірусам і колькасцю памерлых. У Беларусі колькасць смерцяў складае менш за 1% ад усіх выпадкаў. У іншых жа краінах смерці – гэта 3-7% інфікаваных. То бок, калі абапірацца нават на афіцыйную колькасць выпадкаў, у Беларусі было мінімум 8 тысяч памерлых праз каранавірус. Але і да колькасці выпадкаў у нашага эксперта ёсць пытанні. Графики должны выглядеть следующим образом. Если брать ежедневные случаи, они должны представлять из себя так называемую логнормальную кривую, то есть это быстрый переход на пик и очень долгое падение. Если брать первую волну, то у нас падение было достаточно коротким, короче, чем в принципе должно быть по статистике. Адрознівацца ад суседзяў улады пастанавілі не толькі ў статыстычных падліках. Калі іншыя краіны адразу зачынялі межы, то ў Беларусі межы зачынілі 2 месяцы таму, ды і тое толькі на выезд. Масачны рэжым увялі ў лістападзе. Але тых, хто не прыкрывае твару, не штрафуюць, таму прытрымліваюцца рэжыму не ўсе. Медицинские меры безопасности, конечно, на мой взгляд, могут быть и усилены. Мало пропаганды, мало объяснения, что и как. Аудитория не очень принимает, и все. В этом отношении, я считаю, сделано далеко не все. А что думают жыхары столицы про цяперашнія захады бяспекі? Замечаю людей, которые заходят без масок. Как бы сотрудники магазина ничего не предпринимают. Если сотрудники ничего не предпринимают, то значит и начальство не предпринимает. Ну и так по цепочке, так скажем. Минимальные штрафы даже вводили бы. Я бы, наверное, все-таки обращался как-то по телевизору больше показывал, чтобы люди носили маски. В транспорте вообще абы что творится, потому что бывает и кондуктора даже без масок ходят. Обработку я вообще не наблюдаю особо. Поэтому мер особо никаких не принято. У нас-то и карантина, в принципе, нет. Напярэдадні ў Беларусі вырабілі першую партыю расійскай вакцыны «Спутник В». Плануюць выпускаць по 500 тысяч дозаў на месяц. Таксама з'явілася кітайская прышчэпка China National Biotech Group. Заходніх вакцынаў не замовілі. Діяна Радкевіч, Белсад. Не толькі ў Маскве і не толькі ў Расіі. Сёння ў розных частках свету палітыкі, грамадскія дзеячы і проста прыхільнікі дэмакраты ушанавалі памяць Барыса Немцова. Апазіцыйнага палітыка забілі роўна 6 гадоў таму пад сценамі Крамля. Акцыі памяці сталіся таксама праявамі салідарнасці з ахвярамі палітычнага пераследу ў Расіі. Ярослаў Сцешык распавядзе падрабязней.
На гэтым месцы, на гэтым мосце непадалёк ад Крамля роўна 6 гадоў таму кілер застрэліў у спіну былога віцэ-прэм'ера Расійскай Федэрацыі. Барыс Нямцоў быў выклікам для дыктатуры Пуціна, кажуць ягоныя сябры і паплечнікі. На Кремль і ФСБ яны ўскладаюць адказнасць за палітычнае забойства. Адно з мноства. Режим становится все более жестоким, все более антиконституционным, и наш долг оказывать этому сопротивление. Акции памяти Бориса Немцова отбылися от Австралии и Новой Зеландии до Праги и Вильни. Мы все, я думаю, требуем, международное разъяснение этого дела. Гэтак у литовской столице прошел митинг для российской амбассады у скверы Немцова. Это был человек, который, когда Россия свернула на путь диктатуры, отказался от тех возможностей, которые были у власти, и стал одним из лидеров российской оппозиции. Он был символом того, что Россия может быть и другой, совсем другой, европейской, демократической. Так как есть такие оппозиционеры, политики, а он был политиком огромного масштаба. Навуковец, губернатор, министр энергетики, наместник кіраўніка ўраду, депутат, а потым оппозиційны палітык, Борис Немцов умел сполучать досвід працы и во ўладах, и у партиях, и у першаснай организации вулічных акцияв. Видимо, Кремль очень хорошо понимал эти его качества. Наверху это понимали, именно поэтому его убили. Борис Немцов был наймацнейшим спикером у России з тых, якія абаранялі Беларусь, кажа Анатоль Лябедзька, былы кіраўнік Аб'яднанай грамадзянскай партыі. Першы сказаў, што Беларусь гэта еўрапейская краіна, якая мусіць ісці ў Еўропу як мага хутчэй, таму што Расія не будзе даваць гэта зрабіць. Для Владимира Путина Немцов был нязручным и своими антикоррупційнымі расследаваннямі. Тое, што пачаў рабіць Навальны, першы пачаў рабіць Немцов. Ён выпускаў кнігі і пра алімпійскія гульні ў Сочы, і пра карупцыю. И про войну, развязанную Кремлем во Украине. Немцова забили, калі ён працаваў над справаздачай «Путин. Война», даследаваннем выдаткаў и ахвяраў России падчас аннексии Крыму и захопу часткі Донецкой и Луганской областяў. За выкананне забойства Московский окружны вайсковы суд осудил 5 расейцаў каўказскага паходжання на турэмныя тэрміны ад 11 до 20 гадоў. Арганізатараў и замоўцаў злачынства дагэтуль не вызначили официально. Белорусский народ, безусловно, уже устал от Лукашенко, но быть под другим диктатором тоже вряд ли захочет. Интеграция настоящая может быть только тогда, когда Россия и Беларусь станут демократиями и вместе пойдут в Европу. Ярослав Стешик, Белсат. Адзін з ганаровых консулаў Беларусі ў Італіі падаў у адстаўку праз нязгоду з вынікамі прэзідэнцкіх выбараў у нашай краіне і падзеямі, што разгарнуліся пасля іх. Антоніо Сатэлі быў ганаровым консулам у рэгіёне Эмілія-Раманя больш за 10 гадоў. Ён займаўся развіццём сувязяў паміж італьянскімі і беларускімі кампаніямі ды гуманітарнымі пытаннямі. Мой выбор – гэта выбор сумлення, таму што я цвёрда веру ў тыя каштоўнасці, якія прышчапілі мне бацькі і якія я перадаю сваім 3 дзецям. Гэта дэмакратыя, свабода, павага да правоў чалавека і не гвалт. У Беларусі больш за 27 000 асобаў былі затрыманыя і зазналі запалохванне, пераслед і катаванні. Паводле Антоніо Сатэлі, такое рашэнне сфарміравана і з улікам, што АБСЕ пацвярджае несумленнасць выбараў 9 жніўня. Ганаровы консул не з'яўляецца дзяржаўным служачым Беларусі і не атрымлівае ганарараў за сваю дзейнасць. Амаль 7 месяцаў беларусы працягваюць казаць цвёрдае не рэжыму Лукашэнкі. Нягледзячы на рызыку быць затрыманымі, адныя выходзяць штодня падтрымліваць іншых, хто пакуль гэтага зрабіць не можа. Лакальныя акцыі суботы без каментара.
Чалавек уцякае ад іншага чалавека ў чорнай форме. У выпадку удалага спрынту уцякач трапляе ў домік з бел-чырвона-белым сцягам. Пры няўдачы – у аўтазак. Падзеі, знаёмыя бадай кожнаму беларусу, знайшлі адлюстраванне ў новай гульні «Крэпкі арэшак». Яна з'явілася сёння ў Google Play. Весь час трэба уцякаць ад ворага і збіраць бульбу. Перад кожным узроўнем коротка апісваюцца падзеі, што адбыліся ў Беларусі. Тут і пра фальсіфікацыі выбараў, і пра забойства пратэстоўцаў, і пра вывезеных з краіны лідараў апазіцыі. Пры пройгрышы палова заробленых балаў пераходзіць амапу. У гульні некалькі дзясяткаў персанажаў, сярод некаторых пазнаюцца рэальныя ўдзельнікі пратэсту і працаўнікі сілавых структураў. Сфотаграфаваць як мага больш птушак. Сёння ў Беларусі прайшоў чэмпіянат па фотабёрдзінгу. Яго ўжо ў 6-ты год арганізуе грамадская арганізацыя ахова птушак бацькаўшчыны. Аднак толькі тройчы спаборніцтвы праводзілі ўзімку. Шукала птушак у снезе і наша журналістка Наста Каханович. Вот, да, только что мы удалось найти пищуху, фотографировали это. У нас не было до этого вида, это вот еще один вид. Для Сергея сённяшні чэмпіянат па фотабёрдзінгу далёка не першы. Разам з жонкай яны зацікавіліся птушкамі яшчэ 5 год таму. Нет, ну вот идешь по городу, видишь воробей. Но он какой-то не такой воробей. И начинаешь присматриваться. Оказалось, что воробьев 2 вида. А еще кроме воробьев можно увидеть еще других птиц. Кормушку повесил. Ну вот там еще собралось несколько видов. Правілы чэмпіянату простыя. У камандзе з 2 чалавек альбо індывідуальна трэба за пэўны час сфотаграфаваць як мага болей відаў і правільна іх вызначыць. Шукаць пернатых можна ў любым месцы, але важна рабіць селфі кожную гадзіну спаборніцтваў. Ходим с 9 утра по лесу, по полю, по воде, даже ходили на свалке возле Заславля, потому что там было их очень много. Но подобраться было невозможно, потому что грязь была по колено. Я восстанавливаю энергию свою таким образом. Наблюдаю, ухожу в себя. Плюс, когда в декрете сидишь, хочешь чем-то заняться. И одновременно совместить и прогулки с ребенком, и наблюдение, и какое-то познание. Канешне, ўзімку можна пабачыць не так шмат відаў, як весной, але прынамсі 2 дзесятка птушак трапяць у аб'ектыў. Да прыкладу, толькі дзятла ў Беларусі жыве 10 відаў. Агулам жа на зімовых спаборніцтвах удзельнікі фатаграфавалі больш за 60 відаў. У нас сёння прыняло удзел каля 60 удзельнікаў з усіх абласцёў Беларусі. І мы яшчэ будзем чакаць да панядзелка усіх здымкаў, яны будуць дасылацца нам, а потым яшчэ пэўны час будзе працаваць журы, каб вызначыць, хто перамог. Очень много летних видов уже прилетело в Брест. И жаворонки, и чибисы, и кулики, там другие, галстучников видели. Вот. И я думаю, что в этом году Брест будет лидировать. В первой тройке будут все оттуда. Там очень много билдвотчеров. Таксама асобна будзе абраны найлепшы фотаздымак. Вынікі апублікуюць на наступным тыдні. Наста Каханович, Белсат. Лукашенко зноў узяўся за яйкі, а Ярмошынай знайшлі замену. Гэта таксама эксклюзіўнае прызнанне Віктара Бабарыкі. Глядзіце ў гумарыстычнай праграме «Вечаровы шпіль» ужо праз імгненне. У аб'ектыве ж гэта былі ўсе навіны. Па актуальную інфармацыю зазірайце таксама ў наш тэлеграм-канал «Белсат». Добрага вечара, да сустрэчаў.